Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Откажите мне, коли ласка, хто з вас хоче, каб я став вашим лепшим сябром? Ой, як вас много. Дякуй. Атрымліваецца, вы лічыце, што я падыходжу на гэтую ролю? Один хлопчик, з яким я займаюся, сказал, что не. Ой, добрый вечер, сябры. Привітання, Буслик. О, Яночка, добрый вечер. Як я рада тебе бачыць. Буслик, ты без мяне засумаваў? Але мы ўсяго некалькі гадзін не бачыліся. Вось я гэта і некалькі гадзін і сумаваў. Бедненькі, не ведаў, чым заняцца. Ты заняткаў я б сабе колькі хочаш знайшоў. Мог і з машинкамі пагуляць, і кніжку пачытаць, і на вуліцы пабегаць. А чаму тады ты сам сабе справу не выбраў? Бо я чакаў цябе, Яночка. Ты ж моя лепшая сяброўка. Буслик, мне вельмі прыемна. Ты таксама мой лепшы сябар. Самы-самы лепшы? Самы-самы. Ага. А Топа? Што Топа? Ён таксама твой лепшы сябар? А чаму не? Мы ж усе разам цудоўна сябруем. Што? Хочаш сказаць, і Рыся твоя лепшая сяброўка? Вядома, і Рыся таксама. А навошта табе, Яночка, столькі лепшых сяброў? Шчыра кажучы, не думала навошта. Я проста сябрую і ўсё. А вось і дрэнна, што не думала. Хлопчык, з якім я займаюся, мне сказаў, што я не магу быць яго лепшым сябрам. А гэта яшчэ чаму? Бо лепшы сябар, як ён сказаў, павінен быць адзін. Але ў яго павінны быць самыя патрэбныя для сяброўства якасці. Па-першае, з якім ніколі не засумуеш. Пачынаю разумець. Паколькі ты, Буслик, час ад часу сумуеш, твоя кандыдатура хлопчыку не падышла, так? Менавіта, Яночка. Але мой характар не перашкодзіць табе быць моей лепшай сяброўкай. Не думаю, Буслик. Яночка, ты не сумнявайся. І увогуле, а хочаш, я змянюся, каб ты была ўпэўнена, што я падыходжу на ролю твайго лепшага сябра. Як гэта зменішся? Да вельмі проста. Буду заўсёды весяліцца, жартаваць, розыгрышы прыдумваць. Буду, напрыклад, есці мёд і цукеркі, як Топа. Здаецца, цябе весяліць, калі ён гэта робіць. Ой, Топовы хітрыкі з салодкім сапраўды бываюць смешнымі. Але ты, Буслик, не разлічвай сапернічаць з Топам. Столькі цукерак і мёду, колькі можа з'есці ён, ой, табе ніколі не адолець. Нават калі я пастараюся. Можаш і не старацца. Мам, добрый вечер. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, Рыся. Добрый вечер, сяброўка. Чакай, Яночка, чаму сяброўка? Ты згадзілася быць маёй лепшай сяброўкай, а я цябе замяню ўсіх астатніх сяброў. Дык вось што ты прыдумаў, Буслик. Гэта ж цудоўная ідэя, я лічу. Рыся, вось адкажы, калі ласка, якую карысць атрымлівае Яночка ад таго, што сябруе з табой? Топа, напрыклад, яе сваімі хітрыкамі весяліць. А ты што для Яночкі робіш? Мам, не ведаю. Напэўна, я магу ў складанай сітуацыі даць карысную параду. Параду? А што за праблема? Я і сам магу парады даваць. А дзе ты іх браць будзеш, гэтыя парады? Ты ж яшчэ маленькі, шмат чаго пакуль не ведаеш. Дзе браць? А я буду Рысе тэлефанаваць. Яночка у мяне будзе пытацца, а я ў Рысі. І яе адказы буду табе, Яночка, перадаваць. Ты ж не адмовішся мне падказваць, праўда, Рыся? Мам, вядома, не адмоўлюся. Стоп, Буслик. Яночка, а што табе не падабаецца? Буслик, а ты сам гатовы выбраць са сваіх сяброў толькі аднаго лепшага? А гэта як? Вельмі проста, мам. Калі Яна павінна сябраваць толькі з табой, дык і ты, Буслик, будзеш толькі яе сябрам. І Топа
не будзе наладжваць за мной гонкі? Не, ён будзе гуляць з Рысей. А я буду раіць штосьці карыснае толькі топу. Ты, Буслік, мне не павінен будзеш тэлефанаваць. Дзяўчынкі, але я не хачу выбіраць. Мне падабаецца сябраваць і з Янай, і з Топам, і з Рысей. І з Цімычам, і з Надзейкай, і з дзядулем Дабрадзеем, правільна? Усё правільна, але што ж тады рабіць? Я ні для каго не буду лепшым сябрам. Буслічак, ты заўсёды будзеш лепшым сябрам для ўсіх нас, а ўсе мы для цябе. Твой знаёмы хлопчык, Буслічак, зусім не правы, што выбірае аднаго сябра. А я на яго не крыўдую. І ўвогуле, навошта мне сябраваць з тым, каму хочацца, каб я быў іншым? Усё правільна ты вырашыў, Буслік. Значыць, застаёмся лепшымі сябрамі? Ура! І я, калі мне захочацца, час ад часу буду сумаваць, але пастараюся рабіць гэта рэдка. А мы не будзем з-за гэтага на цябе крыўдзіцца. А я, як і раней, змагу даваць усім вам карысныя парады. Мы, каціныя, вельмі разумныя, Рмаў. Ой, як здорава, Рыся! І першую карысную параду я дам нам усім зараз жа. Давай, Рыся, слухаем уважліва. Паколькі мы ўсе застаёмся сябрамі, каб адсвяткаваць гэта, прапаную ўключыць нам і гледачам цудоўны мультфільм «Рмаў». Рысячка, якая ты разумная. Давай глядзець. Мультик скончыўся. Дзяўчынкі, а я вось тут падумаў, усе гледачы таксама нашыя сябры. Безумоўна, Рмаў. Атрымліваецца, чым больш у нас сяброў, тым лепш. Усё правільна, Буслік. Ой, як здорава! А тады давайте пагуляем у што-небудзь разам з нашымі сябрамі-гледачамі. Абавязкова, Буслік, але не сёння, бо зараз час складаць цацкі і рыхтавацца да адпачынку. Толькі спачатку трэба памыць тварыкі, пачысціць зубкі, а потым бегчы ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Цікавых усім сноў і дабраныч. Рмаў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю